Вітаю! Сёння ў гутарцы толькі пра літаратуру будзе пра літаратуру, якая толькі што пачалася, а менавіта пра беларускую літаратуру на падляшскай мове. Мабыць, маюць рацыю тыя, якія кажуць, што калі нешта не мае свае назвы, дык тое нешта насамрэч не існуе. Ну, што тычыцца падляшскай мовы і падляшскай літаратуры, гэта было дакладна так. Гэтыя паняткі з'явіліся толькі у 21 стагоддзі, хаця кніжкі літаратурныя на гэтай мове выходзілі і раней. Вось перада мной ляжыць доказ, ці нават два доказы. Вось зборнік паэткі з Бельска на Падляшшы Зоі Сачко, якая пісалася таксама як Зося Сачко, на днём похіляна з 1991 году, і другі інший зборнік «Ще одна весна» з 95 году, напісаны на гаворцы яе роднай вёскі Волька каля Бельска. Ну, тады казалася, што паэтка піша на дыялекце, не удакладняючы, які гэта дыялект. І тады на гэтыя зборнікі людзі глядзелі як на нейкую такую маргіналію ці цікавостку, якая з'явілася на ўзбоч магістральнага літаратурнага працэсу беларусаў у Польшчы, які адбываўся на беларускай літаратурнай мове. Сітуацыя радыкальна змянілася ў 21 стагоддзі. У 2002 годзе ў Польшчы адбыўся перапіс насельніцтва, дзе упершыню пасля вайны ставілі пытанне пра нацыянальнасць людзей, а таксама пра мову, якой яны паслугоўваюцца дома. І аказалася, што тычыцца беларусаў на Падляшшы, што тых, якія гавораць менавіта падляшскімі гаворкамі, без дзекання, цекання, без акання, у 4 разы болей, чымсьці беларусаў, якія гавораць гаворкамі беларускай літаратурнай мовы, то гаворкамі падобнымі да гаворак гарадзеншчыны. Гэта бачылі і разумелі многія, але высновы з гэтага зрабіў толькі я. У 2005 годзе я напісаў у беластоцкім часопісе месячніку беларусаў, што пры такой моўнай дыспрапорцыі нам трэба паспрабаваць зрабіць нешта накшталт пісьмовага стандарту падляшскай мовы, літаратурнага стандарту і ўвесці гэты стандарт у карыстанне беларускіх журналістаў, пісьменнікаў на Беласточыне. І гэта ўжо не цікавостка рэгіянальная, гэта не нейкая маргіналія, а, па-мояму, гэта пытанне выжывання, пытанне далейшага лёсу беларускай меншасці у Польшчы. Ну, гэта як бы асобная праблема, як гэтую маю прапанову ўспрынялі ў беларускім асяроддзі. Я толькі хачу сказаць пра літаратуру, таму што я таксама казаў, што вось калі мы зробім такую літаратурную мову, адкрыюцца новыя магчымасці літаратурныя для людзей, якія, магчыма, не хочуць пісаць на беларускай літаратурнай мове, альбо яе не навучыліся ў дастатковай ступені, але маглі паспрабаваць пісаць на мове, якой навучыліся ад тата з мамай ці ад дзеда з бабай. І вось пра гэтую літаратуру я хачу вам крышку распавесці. Ага, што яшчэ скажу, вось у 2014 годзе я выдаў кніжку «Чомны па-свойму», дзе фактычна знаходзіцца як бы тэарэтычнае абгрунтаванне таго, навошта нам патрэбная падляшская мова на Падляшшы, і выклад як бы поўнага літаратурнага стандарту з літаратурнага артаграфічна-граматычнага стандарту падляшскай мовы. Добра, цяпер скажу, а што з'явілася цікавага на гэтай мове у 21 стагоддзі. Я думаю, варта прыгадаць кніжку Віктара Стахвюка «Сіва Зозуля», адна з першых. Гэта не літаратурная кніжка, гэта хутчэй за ўсё гістарычна-этнаграфічны нарыс пра ягоную вёску Трасцянка, напісаны менавіта на мове гэтай вёскі. Мова гэтая амаль нічым не адрозніваецца ад стандарту, які я запрапанаваў у кніжцы «Чом не по-свойму». Кніжка апублікаваная лацінкай такой, якую прыдумаў Віктар Стахвюк. Віктар Стахвюк раней яшчэ выдаў зборнік вершаў «Багровы цень». Там былі вершы напісаныя па-падляшску і
паралельна іх пераклад на беларускую мову. Гэта сімвалічна, як бы скажам, для мяне падкрэслівае, што ўсё ж такі падляская мова гэта не дыялект беларускай. Ну, калі б гэта быў дыялект беларускай, навошта было б перакладаць вершы Віктара на беларускую мову, яны б існавалі б, скажам, у сваім арыгінальным варыянце. Зоя Сачко, згаданая мною, сёлета выдала, по-моему, адзін з найлепшых паэтычных зборнікаў на Падляшшы, зборнік Пока. Ён выйшаў у Бельску, таксама надрукаваны лацінкай. Калі дазволіце, я вам прачытаю адзін кароткі вершык з гэтага зборніка. В білих обрузках шаре змеркання, в кожухові не тріщить мороз. Пов'ялі трохи вінки в макатках, пасяки не так уже пасясти. Плахти в перебори перебираються помалу на той світ. Ступаєм, а подлога тріщить, би криклива ворона. За столом обідають тіні минулого. Тільки павук куткові з іконою плете-заплетає наші думки. Цікавейшых яшчэ выданняў на Падляшшы вось зборнік вершаў «На порозі» Барбары Гаральчук, якая раней выдала 2 кніжкі на польскай мове, і раптам ёй захацелася напісаць вершы на сваёй мове, на гаворцы вёскі мокрае. Таксама стандарт, якім запісаны гэтыя вершы, хаця артаграфія крышку іншая, але стандарт это такі, які я прапаную ў кніжцы «Чом не по-свойму». Самай, як бы, вялікай неспадзяванкай для мяне ва ўсім гэтым ва ўсёй гэтай маладой падляскай літаратуры было тое, што моя жонка раптам таксама захацела пісаць па-падляску, і сёлета з'явілася кніжка «Бельск, кнорозы, плёскі і іншыя вёскі». Гэта кніжка ўспамінаў пра ейнае дзяцінства, праведзенае менавіта, я б сказаў бы, у стыхіі падляскай мовы у вёсцы Кнаразы, у вёсцы Плёскі, ну і ў Бельску, дзе ў 60-х, у 70-х гадах яшчэ вельмі часта на вуліцах можна было пачуць падляскую мову. Скажу яшчэ пра выдавецкія ініцыятывы Дарафея Фёніка з Бельска. Вось кніжкі, якія ён выдаў некалькі гадоў таму. Адна з іх датычыць пра гісторыі і культуры падляскіх гарадкоў і мястэчак. Дарафей Фёнік скарыстоўвае кірыліцу для запісу падляскай мовы, а тут другая вельмі цікавая кніжка пра сойм Вялікага княства Літоўскага, які адбыўся ў Бельску ў 1564 годзе. На тым сойме сярод іншага зацвердзілі рэдакцыю другога статуту Вялікага княства Літоўскага. Я ўзяў і адаптаваў на падляскую мову 11 класычных казак братоў Грым, Шарла Перо і Андерсена, больш-менш дапасаваных лексікальна і стылістычна да ўзросту 4-6 гадоў. І гэтыя казкі ў нас прадаліся, калі мець на ўвазе наш мікраскапічны дэмаграфічны маштаб, гіганцкім тыражом 700 экземпляраў. Ну, гэта так, як бы прадаць у Менску 35 000 асобнікаў нейкай кніжкі, а калі мець на ўвазе ўсю Беларусь, гэта 150 000. Так што гэта паказвае на тое, што запатрабаванне, попыт на кніжкі па-падляску ён у нас існуе. І можа на заканчэнне я скажу пра тое, а хто ж фактычна быў першым пачынальнікам літаратуры на падляскай мове. Пачынальнікам быў Мікола Янчук, асоба, да якой ахвотна прызнаецца і беларуская, і ўкраінская культура. Мікола Янчук быў адным з арганізатараў Беларускага дзяржаўнага універсітэту ў Менску, і калі гэты універсітэт у 21 годзе стварылі, ён стаў
чытаў там курс лекцый па беларускай літаратуры і этнаграфіі. Больш чым 100 гадоў назад гэты чалавек, які паходзіў з паўднёвага Падляшша, гэта крышку на поўдзень ад Бельскай і ад Гайнаўкі, ён напісаў такі верш пра сваю родную мову і свой народ. Каротенькі. Я бы хтеў, о дай то Боже, щоб пора настала, щоб якая душа добра колись заспівала тую песню, што складаем в сваёй родной мові, што найбольш за все была мне завше до любові. Її народ мой зачувши, може стрепенеться, дідов, прадідов зганувши, може й сам прочкнеться, може верне свою мову, строй і звичай власний, і моя благая песня між їм не згасне. Ну, даволі сумны вершык, калі ён пісаў гэты вершык, фактычна ягоны народ, то бок, скажем, падляшукі на паўднёвым Падляшшы адыходзілі ўжо ад сваёй мовы. Яны яшчэ бы ведалі гэтую сваю мову ў 19 стагоддзі, але калі ў 1875 годзе цар перавёў іх з уніі ў праваслав'е, а ім гэта вельмі не спадабалася, і ў пачатку 20 стагоддзя, калі з'явіўся царскі ўказ, што вось уніяты, колішнія уніяты могуць перайсці на каталіцызм, яны ўсе перайшлі, амаль усе перайшлі ў каталіцызм і вельмі хутка апалячыліся моўна, культурна, і фактычна ўжо на пачатку 20 стагоддзя падляшская мова на паўднёвым Падляшшы не існавала як жывая з'ява. Засталася яна на паўночным Падляшшы, каля Бельска, каля Гайнаўкі, каля Семятыч, сярод народу, які, ну, парадаксальна, як бы скажем, быў пераведзены ў праваслав'е, у гэтым праваслав'і застаўся, дажыў, я б сказаў бы, да сярэдзіны 20 стагоддзя, не турбуючыся сваім нацыянальным вызначэннем, і толькі пасля апошняй вайны, ужо пры польскім камунізме, гэты падляшскі народ беларусізаваўся. А ў 21 стагоддзі прыйшло яму ў галаву, каб паспрабаваць яшчэ нешта напісаць на сваёй роднай мове і пакінуць нейкі след у гісторыі. Дзякую вам сёння за ўвагу, запрашаю глядзець наступныя відэаблогі з серыі «Толькі пра літаратуру».